Яны сапраўды мэтанакіраваныя, крэатыўныя і таленавітыя. У фае абласнога грамадска-культурнага цэнтра разгарнулася выстава робататэхнікі. Усе экспанаты зроблены навучэнцамі Гомельскай вобласці і могуць выкарыстоўвацца не толькі для цікавага баўлення часу. На цырымонію ўзнагароджвання прэміямі аблвыканкама запрасілі 50 навучэнцаў устаноў сярэдняй, прафесійна-тэхнічнай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі разам з бацькамі і настаўнікамі. Урэшце, поспехі дзяцей – гэта і іх поспехі. Моя задача, как наставника, зацікавить, убачить эти алмазики и далее их отшлифовывать. Отшлифовывать, каб яны горели. И вот, когда наставник будет сам хвореть своей работой, хвореть своим талентом, выучать родную мову, выучать родный край, спадщину, тогда и дети пойдут за ним. За 19 гадоў уручэння прэмій аблвыканкам іх атрымалі 920 таленавітых маладых людзей. Памер узнагароды, дарэчы, складае 10 базавых велічынь. Зараз гэта 230 рублёў. На што будуць патрачаны гэтыя сродкі – асабістая справа кожнага. Але сярод яўных прыярытэтаў – працяг адукацыі. Пры тым, што кожны з іх ўжо дасягнуў значных вышыняў. Аб гэтым сведчаць медалі рэспубліканскіх і міжнародных алімпіяд, дыпломаў злётаў рацыяналізатараў і навукова-інжынерных конкурсаў. Навучэнец 30-й гомельскай сярэдняй школы Константин Шинкароў бронзавы медаль атрымаў на міжнароднай канферэнцыі маладых вучоных. Будучы матэматык прадставіў работу, назву якой не спецыялісту ў гэтай сферы нават запомніць цяжка. Эксцэнтрысітэт вяршыняў звязнага рэгулярнага графа. Між тым, за гэтымі словамі, сур'ёзная праца, якая мае прыкладны характар. Моя работа применима в практическом плане и в коммуникационных транспортных системах, и в экономике, может быть, и в логистике, и в программировании, и в некоторых других сферах деятельности человека применимо. В дальнейшем буду связывать свою жизнь с математикой, информатикой, и один уже из сильнейших вузов нашей страны меня приглашал. Олесь Сюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».